знакаміты Прачысцінскі сабор, які з'яўляецца кафедральным, прычым кафедральным з'яўляецца з тых часоў. Вы бачыце, да, што вот тут адчыненыя гэтыя кавалак арыгінальнай кладкі, і ён быў першапачаткова гатычным. Вы бачыце, да, што 4 вежачкі. В прынцыпе, першапачаткова гэта была той самы стыль беларускай абарончай мураванай готыкі, якім пабудаваныя, да, Сынкавічы, Мураванка і гэтак далей. І вось менавіта гэты храм лічыцца адным з тых, якіх пасля бітвы 1514 года аднаўляў Канстантин Иванович Астрожскі. Мы ведаем дакладна 2. Вось гэты называецца шмат у якіх крыніцах як 3. Чаму? Таму што, насамрэч, это быў вельмі значны. Ён і тады быў кафедральным. Вот, напрыклад, мы згадвалі, што Александр спрабаваў замірыцца, узяўшы дачку маскоўскага князя Алену, да, яшчэ у Шамякіна ёсць, памятаеце, вялікая княгіня, да, твор. І вось менавіта тут было вянчанне, так? Но ён быў такі загад, не ведаю, сказаць, 1481 года яшчэ Казіміра Ягайлавіча, што ў Вільні, чамусьці і ў Віцебску нельга не проста будаваць, а нават аднаўляць без асаблівага загаду праваслаўныя храмы. Так, і для Канстантина Ивановича Астрожскага гэта было вельмі значная рэч. І менавіта таму ён перад бітвай пад Оршай даў вось гэты знакаміты, прычым даў ён яго, все пра яго ведалі, што называецца Урбі ат Орбі, да, гораду і свету, да. То есть даў Богу і людзям абяцанне аднавіць 3 храмы, калі Господь даруе перамогу. І вось адзін з іх лічыцца, што быў менавіта гэты храм, Прачысцінскі кафедральны праваслаўны храм.